Традыцыйная беларуская культура – гэта нашая сувязь з мінулым, патрэбная, каб не знікнуць у будучыні. У серыі лекцый каманда фонду «Тутака» спрабуе наблізіць нацыянальную спадчыну беларусаў. Тое, што робіць нас адметнымі ў гэтым свеце. Усё жыццё беларусаў некалі складалася з дакладна акрэсленага набору абрадаў, якія суправаджалі і каляндарны гадавы цыкл, і сямейнае жыццё. Што з багацця беларускіх абрадаў захавалася сёння, ды які найбольш незвычайны беларускі абрад жыве ў 21 стагоддзі. Гэта толькі некаторыя пытанні, адказы на якія дае нам гісторык ды тэлевядоўца Кацярына Ваданосава. Ёсць абрады каляндарнага цыклу, ёсць сямейнага цыклу, так? І вось калі параўноўваць гэтыя дзве вялікія групы, то ў прынцыпе, напэўна, захавалася, як гэта не дзіўна, больш абрадаў сямейнага плану. Яны менш рытуалізаваныя, ім надаецца менш сакральны сэнс, але яны прысутнічаюць у жыцці беларусаў у большай ступені, чым каляндарна-абрадавыя святы і проста абрады каляндарнага кола. Але што тычыцца каляндарных менавіта святаў і абрадаў, то, канешне, захаваліся найбольш распаўсюджаныя абрады, такія, якія святкуюцца на тэрыторыі ўсяго рассялення беларусаў. Я маю на ўвазе, канешне ж, гэта каляды, гэта купалле, гэта тыя святы, якія часцей за ўсё знітаваныя і з язычніцтвам, і хрысціянствам. Гэта можа быць стрэчанне, гэта можа быць сёмуха, карацей, троіца, юр'я. Тое, што падтрымліваецца не толькі традыцыяй, але і у тым ліку царквой. І, на мой погляд, вось гэты такі крышачку вычварны мікс-фікс хрысціянства і язычніцтва з'яўляецца часта закладам таго, што абрад мае надзею на далейшае існаванне. Насамрэч, такіх абрадаў вельмі шмат. І часта гэтыя абрады не прымеркаваныя да пэўнай даты. Зразумела, што ёсць і яскрава датаваныя абрады, такія як, напрыклад, ваджэнне пахавання стралы, ваджэнне кусты, провады русалкі. Але ёсць абрады, якія святкуюцца ў пэўнай мясцовасці, не ў канкрэтна азначаны дзень. Напрыклад, жаніцьба коміна, альбо абрад пакланення каменным дзевачкам. Напэўна, самы дзіўны абрад, пры якім я толькі прысутнічала ў сваім жыцці. Гэта не дакладна вывераная сістэма, што, напрыклад, жанчыны ідуць туды, робяць тое, пачынаюць такімі-то песнямі, заканчваюць такімі-то. Не, гэта заўсёды крышку імправізацыя, не у канкрэтна, як я ўжо сказала, азначаны час, але гэта не робіць такі абрад менш аўтэнтычным і менш цікавым. Наадварот, на мой погляд, абрады, якія захоўваюцца толькі вось у лакальнай якой-небудзь мясцовасці і падпарадкоўваюцца у першую чаргу жаданням удзельніка абраду ці удзельнікаў, яны з'яўляюцца найбольш архаічнымі і найбольш аўтэнтычнымі. І, дарэчы, Беларусь у гэтым плане вельмі цікавая краіна, таму што у Беларусі захаваліся яшчэ рэгіёны, у якія на сённяшні момант, як бы цынічна гэта не гучала, не дайшла яшчэ цывілізацыя ва ўсёй сваёй красе. І гэта для абрадаў, для традыцыі вельмі насамрэч добра. Іншая справа, што мы шмат пра што не ведаем, і носьбіты гэтай традыцыі, на жаль, сыходзяць, таму што ў асноўным гэта прадстаўнікі сталага веку. Але розныя этнаграфічныя суполкі, этнаграфічныя экспедыцыі, яны намагаюцца зрабіць як мага больш дзеля таго, каб гэтыя унікальныя традыцыі, унікальныя сістэмы светаўспрымання захаваліся, і хаця бы, калі бы яны не працягвалі сваё існаванне ў першасным выглядзе, то хаця б можна было зрабіць іх рэканструкцыю ў далейшым. І вельмі часта зараз прысутнасць таго ці іншага прадмета ў межах якога-небудзь абрада дыктуецца не тым, што людзі разумеюць прыналежнасць гэтага прадмета да абраду і яго сакральны сэнс, а таму, што так прынята. Мы можам успомніць
караваі, якімі сустракаюць усіх гасцей, незалежна ад іх статусу і ввогуле нагоды. Ну, і, канешне ж, вясельны каравай. Мы можам згадаць ручнік. Губляецца цымес, губляецца галоўная думка, якую нясе той ці іншы прадмет. Гэтак жа сама мы можам успомніць куццю. Гэтак жа сама мы можам успомніць тыя атрыбуты, якія тычацца хрысціянскіх абрадаў і святаў. Напрыклад, ёсць велізарная колькасць людзей, якія бываюць у царкве ці ў касцёле толькі пару разоў на год. Калі на вадохрышча ідуць свяціць ваду, альбо на Вялікдзень яны ідуць свянціць яйкі, добра, калі не спіртныя напоі. І ўсё, і па сутнасці іх удзел у традыцыйнай культуры ці ў хрысціянскай культуры ці ўзнітаванасці гэтых традыцый на гэтым заканчваецца. Канешне, вельмі добра усведамляць, што ёсць такія нітачкі, якія звязваюць нас з папярэднім жыццём нашых продкаў, з іх светаўспрыманнем, як Янка Купала пісаў, з зямлёй і небам звязвае мяне ніць, неразарваная веквечна павуціна. Але справа ў тым, што гэтая павуціна, яна з цягам часу становіцца ўсё больш штучнай. Калі раней яе плялі сапраўдныя павучкі, то цяпер яе можна напырскаць з балончыка. І гэта, канешне, вялікая праблема цяперашняга грамадства. Такіх вось таямнічых, містычных, прабачце мне мой сланг, класных, вельмі цікавых абрадаў шмат на Беларусі. Это, я ўжо сказала, што это звязана з тым, што ёсць мясціны ў Беларусі, да якіх яшчэ цывілізацыя не дабралася. Я была ў такіх вёсках, дзе, напрыклад, жывуць 2 чалавекі, дзе жывуць 3 чалавекі. І гэтыя людзі, часцей за ўсё жанчыны, 99%, гэта жанчыны сталага веку, 80 гадоў, нават 90 гадоў. Я брала інтэрв'ю жанчыны, якая жыве амаль цалкам мёртвай вёсцы, якой 105 гадоў. Яны нясуць вось гэтую памяць, іншая справа, што перадаць яе вельмі цяжка. І яны сапраўды спраўляюць гэтыя абрады для сябе, не для турыстаў, не для здымачных груп, якія прыходзяць. Таму што вось самая галоўная праблема такіх поўнамаштабных абрадаў, такіх як купалі, напрыклад, так, ці калядны абрад цары, які ўведзены ў спіс ЮНЕСКА. Гэта іх крыху папулярызацыя. З аднаго боку, гэта вельмі добра, што пра абрад даведваецца вялікая колькасць людзей, а з іншага боку, гэта дэсакралізуе абрад. Гэта забірае ў носьбітаў абрада магчымасць верыць у яго і адпраўляць яго з усёй шчырасцю. І вось самыя цікавыя абрады, гэта абрады лакальныя, такія закрытыя, на якія не запрашаюцца іншыя людзі. Жанчыны, калі ў іх узнікаюць нейкія праблемы, ці калі яны думаюць, што ў іх узнікаюць праблемы, ці калі ім, як яны кажуць, проста на сэрцы становіцца цяжка, яны ідуць да стодаў. Стоды, ідалы, гэта насамрэч хрысціянскія крыжы, невялікага памеру, можа быць, там 50-60 сантыметраў, бываюць да метра нават. Это ўсё Тураўшчына, там такіх каменных крыжаў вельмі шмат. Яны ідуць да гэтых стодаў і прыносяць ім ахвяраванні. Чытаюць пэўныя малітвы, замовы, заклёны, спяваюць песні. Прычым у адной вёсцы могуць спявацца адныя песні, у другой вёсцы абсалютна іншыя. Сыходзячы з тэкста, становіцца зразумела, што спевы вельмі архаічныя. Іх нават расшыфроўваць трэба, расшыфроўваць сэнс, таму што незразумела ўвогуле, што гэта за набор словаў часта. І толькі прафесійнаму навукоўцу пад сілу зразумець, які сэнс закладзены ў гэтыя спевы. І вось гэты абрад, чаму ён настолькі моцна мяне ўзрушыў, пастарайцеся ўявіць сабе. Мёртвая вёска, у вёсцы жыве 5 чалавек. Абапал дарогі на кожным скрыжаванні стаяць крыжы, драўляныя, вось такія, як ставяць пры дарогах. Усе гэтыя крыжы, як такія страшныя лялькі, абкручаныя ручнікамі, фартушкамі, нейкімі проста анучамі, якія ніколі не здымаюцца з гэтых крыжоў. Крыж нагадвае сапраўды нейкую жахлівую постаць, якая стаіць на кожным скрыжаванні, і вось гэтыя сатлелыя анучы, яны пад ветрам трымцяць, выглядаюць вельмі містычна, быццам бы ты апынаешся ў якім-небудзь фільме пра сярэднявечча.
Ты ідзеш міма гэтых крыжоў дарогай, не замошчанай, вузкай, я б сказала, сцежкай. Яна праходзіць дзесьці праз лес, прычым і густы лес, дзесьці праз поле, праз луг, праз балота. І ўрэшце рэшт, пасля даволі доўгага шляху ты апынаешся перад чарговым крыжам. Толькі калі там абапал дарогі крыжы былі драўляныя, то тут яны будуць каменныя. Маленькія крыжы, тоўсценькія, ахутаныя вось гэтымі фартухамі, рушнікамі настолькі, што крыжа і не бачна. Бачаны проста як стог сена, толькі гэта не сена, гэта анучы. Яны вышытыя. Зверху на гэтых анучах могуць ляжаць нейкія ўпрыгожванні. Я нават бачыла залатыя ўпрыгожванні, якія ляжалі на гэтых крыжах. Жанчыны прыходзяць да іх, укленчваюць, становяцца на калені, дакранаюцца ілбом да крыжа, да зямлі. Потым яны становяцца... Гэта можа быць адна жанчына, гэта можа быць некалькі жанчын, якія скаапераваліся паміж сабою. І яны пачынаюць, я б сказала, што гэта вельмі падобна на камланне шаманскае, таму што яны пачынаюць спяваць. Гэтыя спевы перамяжаюцца ў іх з малітвамі, прычым малітвы могуць быць абсалютна такія стандартныя, як «Ойче наш», а могуць быць малітвы, якія прыдумалі нейкія іх бабулі і прабабулі. І потым гэта ўсё заканчваецца насамрэч па-рознаму. Хтосьці ўпадае ў своеасаблівы транс, яны могуць плакаць, яны могуць смяяцца, яны могуць размаўляць з гэтым каменным крыжом, яны яго называюць дзевачкай, як з жывым чалавекам. У некаторых мясцовасцях перад Вялікаднем гэтыя крыжы каменныя звальняюцца ад усіх тканін, якімі яны абгорнуты, і гэтыя тканіны спальваюцца на вогнішчы. І спецыяльна перад Вялікаднем шьюцца новыя фартушкі, новыя рушнічкі, і крыж нанова абгортваецца. У некаторых мясцовасцях так не робіцца. Крыж стаіць увесь у гэтых абсалютна сатлелых тканінах, на яго накручваюцца новыя тканіны. Я прысутнічала пры тым, як новыя фартушкі шыюцца жанчынамі. Усе жанчыны вёскі жывыя збіраюцца ў адным месцы, і сапраўды яны займаюцца тым цэлы дзень, што спяваюць, шыюць гэтыя фартушкі. Хто не ўмее шыць, той проста разразае гэтыя анучы і ўдзявае нітку, якую потым можна абкруціць вакол крыжа. І гэта ўсё стварае абсалютна незразумелае адчуванне. Ты сам спрычыняешся да гэтага абраду і становішся ягоным не толькі сведкам, ты становішся нібыта саўдзельнікам. І гэта дае табе магчымасць адчуць сябе так, як адчувалі сябе твае продкі, якім не трэба было, так бы мовіць, перайсці ў іншы свет, выкарыстоўваючы для гэтага якія-небудзь рэчывы. Ім трэба было проста спрычыніцца да традыцыі, да памяці сваіх продкаў і адчуць сябе удзельнікам і актарам усяго сусвету. І шчыра верыць у тое, што свет у некаторай ступені табе падпарадкоўваецца. Гэта абсалютна выбітнае пачуццё. І яшчэ я б хацела адзначыць тое, што носьбіты гэтага абраду, жанчыны, якія ідуць пакланяцца каменным дзевачкам, а яны сапраўды вераць, што гэта дзевачкі, якіх праклялі маці падчас навальніцы, і гэтыя дзяўчаты праклятыя апынуліся каменнымі стодамі. І хутчэй за ўсё, які-небудзь місіянер асвяціў капішча, усталяваў там крыж, але людзі як адпраўлялі свае абрады і ахвяры язычніцкім нейкім багам, так яны і працягвалі іх адпраўляць, толькі ўжо усведамляючы хрысціянскі крыж як увасабленне нейкага боства. Мы уже не ведаем, ніяк называліся гэтыя боствы, што яны увасаблялі сабой, якімі іх уяўлялі гэтыя людзі. Але вось гэтая практыка, яна захавалася. І гэта вельмі цешыць насамрэч, таму што вось традыцыя, яна жывая, яна не памірае. І вось падобных абрадаў я бачыла даволі шмат, але, напэўна, каменныя дзевачкі за кошт сваёй закрытасці, лакалізаванасці і архаічнасці яны ўразілі мяне больш за ўсё. Удзельнікі абрадаў часта усведамляюць іх не як акцыю, якая служыць утрыманню свету, колькі як рэканструкцыю. І яшчэ горш, як забаву. У гэтым плане вялікага аптымізма, на жаль, у мяне няма, таму што
Як любая іншая еўрапейская краіна, Беларусь зараз урбанізуецца і знікаюць сапраўдныя носьбіты абраду, але існуюць людзі, якія падтрымліваюць іх функцыянаванне. Больш за тое, існуюць людзі і яшчэ не сталага веку, якія усведамляюць гэта як сваю традыцыю, сваю спадчыну, і гэта своеасаблівую надзею дае. Таму што калі чалавек усведамляе той ці іншы абрад сваёй каштоўнасцю, вызначэннем свайго «я», то і абрад не будзе пераходзіць у шэраг рэканструкцыі. Ён будзе жывым. Праблема складаецца яшчэ ў тым, што вельмі часта мы пераносім той ці іншы сімвал, абрад, прадмет у шэраг моды. А это вельмі непажаданая рэч. Некаторыя, хто спрабуе захаваць традыцыю шляхам таго, каб закласці ў традыцыйнасць пэўныя трэнды, яны часта граюць супраць традыцыі. Напрыклад, мы можам успомніць, як былі папулярныя якія-небудзь вышымайкі, напрыклад, ці вышышыны, ці вышымайткі, прабачце. Але калі тренд сыходзіць і адчуванне каштоўнасці таго ці іншага сімвала, прадмета, абрада. І вось галоўная задача цяперашніх этнографаў, навукоўцаў, носьбітаў традыцыі, папулярызатараў традыцыі зрабіць так, каб гэта не стала трендам, не стала модай, а наадварот, не кансервуючыся, не закаснеўшы, працягвала існаваць у тым жа самым выглядзе, у якім яно знаходзіцца. Як гэта зрабіць? Як не спецыяліст, не навуковец, я адказаць не магу на гэтае пытанне. І яшчэ самае страшнае, што сыходзяць носьбіты традыцыі, канешне. Ёсць вельмі шмат таго, чаго мы яшчэ не ведаем, і калі мы не прыкладзем усе намаганні для таго, каб зараз, літаральна ў 5 гадоў, максімум 10 гадоў, накапаць як мага больш матэрыялу, мы больш ніколі не даведаемся пра многія рэчы. Але, як чалавек аптымістычнага складу, надзея у мяне яшчэ ёсць. Прынамсі, мы захавалі насамрэч значна больш, чым некаторыя нашыя суседзі, напрыклад. Таму што Беларусь, паўтаруся, вельмі архаічная краіна, і гэта грае нам на руку. Беларускія абрады, нашае багацце, і калі няма магчымасці іх усе захаваць, варта хаця б пра іх ведаць ды распавядаць. Каб сачыць за новымі фільмамі, падпісвайцеся на канал фонду Тутака, сачыце таксама за нашымі сацыяльнымі сеткамі.